Казкі прыводзяць з сабой розных гасцей, але не заўсёды такія госці прыходзяць здалёку. Часам яны жывуць поруч з намі, проста мы іх не заўважаем. Пра гэта даведаліся брат і сястра, калі да іх завітала таямнічая незнаёмка. У маленькіх рэчах часам хаваецца цэлы свет. Чорная каралева. Маленькіх брата з сястрой звалі амаль аднолькава – Алесь ды Алеся. Бацькі клікалі іх Алеськамі. Гэтак і казалі: «Алеські яшчэ ў школе» ці «Пара клікаць нашых Алесек на сняданак». Разам яны гулялі рэдка. Алеся любіла лялькі, а Алеся вучыўся ў таты шахматам. Хлопчык нават хацеў прылучыць да гэтай гульні сяброў, але тыя не вельмі ўразіліся. Навошта сядзець і разважаць над дошкай, калі можна паганяць мяч? Аднак Алеся больш засмуціла не гэта, а тое, што пасля іх забаў у двары згубілася адна шахматная фігура – чорны конь. «Нічога», – сказаў тата, – «мы паставім якую-небудзь фішку і будзем лічыць яе канём». Але пазней фігура зноў з'явілася ў шахматнай скрынцы. Самым дзіўным чынам. Неяк уначы Алеся прачнулася ад таго, што з гасцёў не даносіліся падазронныя гукі. «Алесь цягае цукеркі з шафы», – падумала дзяўчынка. «Вось нястумны ласун. Зараз я ціхутка падкрадуся і яго напалохаю». Алеся асцярожна на дыбачках падышла да дзвярэй і зазірнула ў шчыліну. Хлопчыка ў пакоі не было. Затое там сюды-туды хадзіла незнаёмая кабета ў доўгай чорнай сукенцы, высокім чорным капелюшы і са старамодным чорным парасонам. Яна шукала нешта ў скрынях, пад сталом, у кошыках з цацкамі. Калі гэта была зладзейка, то выглядала яна надта дзіўна. Дзяўчынка чамусьці не стала клікаць бацькоў, а нягучна вярнулася назад і абудзіла брата. І вось яны ўжо разам назіралі за незнаёмкай. «Да гэта ж чорная шахматная каралева!» – прашаптаў Алесь. «Адкуль ты ведаеш?» – спытала яго сястра. «Паглядзі, які ў яе пампончык на капелюшы, а на сукенцы доўгая палоска, нібы расколена. Толькі як яна магла тут апынуцца і што шукае?» У гэтую хвілю дзверы расчыніліся, і чорная каралева выйшла з пакоя. Варта было дзецям толькі зірнуць на яе, як яны адразу аказаліся ў яе парасоне. Парасон быў з дзірачкамі, і Алеські маглі бачыць, што адбываецца вакол. Кабета спусцілася ў двор і стала аглядаць там кожную травінку. Нарэшце яна асцярожна выцягнула з пясочніцы маленькую фігурку. Гэта быў чорны шахматны конь. «Ну, віхар», – сказала каралева. «Вось ты і знайшоўся». Фігурка выскачыла з яе рук і ператварылася ў сапраўднага варанога коня. Яго збруя зіхацела срэбрам, а ў грыву былі ўплецены крыштальныя званочкі. Несумненна, ён быў годны каралеўскай асобы. Кабета ўскочыла на коня і памчалася прэч. Брат і сястра праз дзіркі ў парасоне ўбачылі, што яны апынуліся ў невядомым свеце, дзе зямля складаецца з чорных і белых квадрацікаў, як шахматная дошка. Неўзабаве яны пад'ехалі да палаца з камення смалянога колеру. Браму ахоўвалі два афіцэры ў чорных мундзірах, прытым цені, якія яны адкідывалі, нагадвалі сланоў. Насустрач каралеве выйшаў сівы кароль, таксама апрануты ва ўсё чорнае з маленькай залатой каронай на галаве. У яго была пацешная трохкутная бародка і акуляры ў тоўстай аправе. «Што я бачу?» – усклікнуў ён. «Няўжо ты здолела знайсці віхра?» «Вядома», – адказала каралева, з пачуццём уласнай годнасці. «У адрозненні ад цябе, дарагі, я кожную справу даважу да канца. Цяпер мы маем роўныя сілы з белым каралеўствам і можам весці сумленную гульню. Гэтыя смешныя людзі замянілі коня простай фішкай. Ім усё роўна, але нам не». «Ты, безумоўна, маеш рацыю», – пачаў чорны кароль, але раптам замоўк і працёр акуляры. «Дарагая, у тваім парасоне дзеці». «Я ведаю», – спакойна адказала каралева. «І ведала гэта ад пачатку. Проста мне хацелася паказаць ім, што шахматы – гэта асаблівы свет, і з яго жыхарамі трэба абыходзіцца асцярожна. Ну а цяпер ім час адпраўляцца да хаты». З гэтымі словамі яна падняла парасон над галавой і расчыніла яго. Імгненне, і Алеські апынуліся ў сваіх ложках. «Нам гэта прыснілася?» – прашаптала Алеся. «Не ведаю», – адказаў Алесь. «Але мы можам праверыць». Яны дасталі з шафы скрынку з шахматамі і адкрылі яе. Маленькі драўляны віхар ляжаў там побач са сваёй гаспадыняй, чорнай каралевай.
Хто знайшоў шахматнага каня? Раніцай спытаў тата. Каму даць за гэта вялікую цукерку? Ён сам знайшоўся, так што цукеркі можна падзяліць на ўсіх, сказаў Алесь і падміргнуў сястры. А дзяўчынка усміхнулася ў адказ, таму што цяпер у іх была агульная таямніца.